Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, вера просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амен. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сядеш праворучайця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Всемогутный Боже, креница всякого добра, выслухай наши покорные просьбы. Освяти наш розум, как мы познали то, что праведно, и с Твоею допомогой это виконували праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Буття. Коли ж Адам з'їв древа, покликав пан Бог Адама і сказав йому: «Де ти?» І він відказав: «Я почув голос твій у раї і сполохався, бо голий я, і сховався». Сказав Бог: «Хто сказав тобі, що ти голий?
Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці? Адам сказаў: жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне, і еў я. Сказаў пан Бог жанчыне: чаму ты гэта зрабіла? Яна сказала: змей падмануў мяне, і ела я. Тады сказаў пан Бог змею: за тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі, паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці. Праз усе дні з жыцця свайго устанаўлю варожасці паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім, і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яму пяту. Гэта Слова Божае. У Пана милосердность и откупление. У Пана милосердность и откупление. С глыбини я кличу Тябе, Пане, Пане, почуй мой голос. Нехай Твои вуши почують голос моїх молитва. У Пана милосердность и откупление. Коли ты, Пане, будешь вважать нам беззаконні, хто ж витриває погані? Коли у Тебе пробачені, как боялися Тебе. У Пана милосердность и откупление. Сподяюся на Пана, сподяється душу моя на Його слово. Душа моя чекає Пана, більш чим варта світання. У Пана милосердность и откупление. Більш чим варта світання, нехай Ізраїль чекає погана. Бо у Пана милосердность і щодрий Його откупление. І Он откупить Ізраїль от усіх беззаконня Ягоних. У Пана милосердность и откупление. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, маючи той самий дух віри, як написано, я повірив, тому говорив, і ми віримо, тому і кажемо, ведаючи, що той, хто воскресив Пана Єсуса, і нас воскресить разом з Єсусом, і поставить перед собою разом з вами. Бо ўсё дзеля вас, каб помножение ласки у многих выкликало щедрую подяку дзеля Божьей славы. Тому мы не губляем отваги, бо хоть внешне наш человек и тлея, духовный с дня в день обновляется. Часовое легкое терпение наше дае нам безмерное богатство вечной славы, коли мы зважаем не на бачное, а на небачное, тому что бачное часовое, а небачное вечное. Мы ведаем, что коли земный дом нашего жилья развалится, то от Бога маем жилье, нерукотворный вечный дом у небесах,
Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Цяпер князь гэтага свету будзе выкінуты вон. І я, калі буду зняты над зямлёю, усіх прыцягну да сябе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Єзус з вучнямі прийшов у дом і знов сабраўся натоўп, так што яны не маглі нават хлеба паесці. Пачуўшы гэта, яго родныя пайшлі забраць яго, бо казалі, што ён страціў розум. А кніжнікі, якія прыйшлі з Єрусаліма, казалі, што ён мае ў сабе Бельзебуба і выганяе дэманаў праз князя дэманаў. А Езус, паклікаўшы іх, казаў ім у прыпавесцях, як можа сатана выганяць сатану. Калі валадарства раздзеліцца само ў сабе, не можа выстаяць такое валадарства. І калі дом раздзеліцца сам у сабе, не можа выстаяць такі дом. І калі сатана паўстаў супраць самого сябе і раздзяліўся, не можа выстаяць, але канец яму. Ніхто не можа ўвайсці ў дом асілка і выкрасці ягоныя рэчы, калі спачатку не звяжа асілка, і толькі тады абрабуе дом ягоны. Сапраўды, кажу вам, дараваныя будуць сынам чалавечым усе грахі блюзнерства, якімі б не блюзнерылі, але хто будзе блюзнерыць супраць Духа Святога, не атрымае даравання ніколі, але падлягае вечнаму асуджэнню. Так сказаў, бо гаварылі пра яго, ён мае нячыстага духа. І прыйшлі маці яго і браты ягоныя, і стаялі звонку, паслалі паклікаць яго. Сядзеў каля яго натоўп і казаў яму: вось маці твая, і браты твае, і сёстры твае на вуліцы шукаюць цябе. І сказаў яму адказ: хто маці мая і браты мае? І паглядзеўшы на тых, хто сядзеў вакол яго, сказаў: вось маці мая і браты мае. Бо хто будзе выконваць волю Божую, той мне брат і сястра і маці. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка, паважаныя. Грэх супраць Духа Святога. Сёння як бы так рэжа нашыя вушы, вось гэтае выказванне Езуса Хрыста. Хто будзе блюзнерыць супраць Духа Святога, не атрымае даравання ніколі, але падлягае вечнаму асуджэнню. Так сказаў, бо гаварылі пра яго, ён мае нячыстага духа. Паважаныя, мы павінны разумець таямніцу Тройцы Святой. Мы ведаем, што Бог Айцец, які пасылае слова свайго Сына, і слова, якое сведчыць пра Айца, і слова, якое стала целам, і тая вялікая любоў, якую яны маюць у сабе, ёсць тым Духам Святым вялікая любоў, якая заключае, якая мае ў сябе ўсё падтрымаць усё жывое, жыватворчая любоў. Тая любоў міласэрная, якая распасціраецца на ўсялякае стварэнне і на нас у тым ліку. І вось хто ідзе супраць Духа Божага, менавіта супраць, як Христос гаварылі, бачым, Христос прыйшоў, каб ажывіць, аздаравіць сваёй Божай любоўю ўсё навокал, каб выгнаць нечыстага духа. І вось тыя, хто ідзе супраць Божай любові на гэтай зямлі, маюць грашаць супраць Духа Святога. Так сказаў, бо гаварылі пра яго, ён мае нечыстага духа. На Божага духа гаварыць нечысты дух. На Божага духа гаварыць, што вось гэта ад д'ябла. Калі мы разумеем, што гэта ад Бога, гэта ад д'ябла, мы таксама
паважаныя павінны зразумець гэтую праўду, і гэтая праўда абавязвае кожнага з нас. Праўда Божых запаведзяў. Праўда, якая у нас павінна быць нездарма, калі мы хрысцім дзіцятка, гаворым і абяцаем, што навучым выконваць Божыя прыказанні, практыкаваць Божыя прыказанні. А навучыць практыкаваць гэта самім знаць трэба тыя Божыя прыказанні. Сёння, на жаль, цяжка грашаць людзі, якія нават Божых прыказанняў не знаюць, што ад нас Бог хоча, якія не ведаюць увогуле, сколькі нават і тых Божых прыказанняў. Часамі некаторыя нават і да касцёла ходзяць, не часта, але ходзяць, а Божыя прыказанні не ведаюць, і бяда. Бяда, дарагія браты і сёстры. Тыя прыказанні, якія з'яўляюцца галоўным для нашага жыцця, каб разрозніць добро ад зла, бо Божыя прыказанні даюць жыццё гэтаму свету. Дзякуючы гэтаму грэх прыпыняецца, прыказанне не мае іншых багоў, кроме мяне аднаго. Прыказанне не вымаўляй імя Божага надарэмна, прыказанне помні дзень святы, свяціць. Прыказанне пашана да бацькоў, прыказанне не забівай, прыказанне не прелюбадзействуй, прыказанне таксама не крадзі, не гавары, не сведчы фальшыва. То есть прыказанне таксама не пажадай маёмасці, не пажадай асобы чалавечай, якая не належыць табе, той жонкі, мужа бліжняга тваю. Это пажаданні, тыя, якія нас таксама моцна дастаюць, якія нас зводзяць са шляху да збаўлення. Мы павінны ведаць прыказанне для таго, каб адрозніваць добро ад зла. Мы ведаем, што Бог не хоча, каб дзеялася ў нас і навокал нас. Мы ведаем добра, мы павінны гэта ведаць. І таму, калі мы бачым, што навокал дзеецца нейкая справа незгодная з Божым прыказам, мы адрозніваем гэта. Як можна сказаць, што вось гэты чалавек мае права жыць, а гэты чалавек не мае права жыць? Хто мы такія? Калі чуем Божае прыказанне «не забівай», мы разумеем, і мы, калі хрысціяне, што як хрысціянін, як чалавек, мы павінен выканаць гэта прыказанне. То есть у нас яно павінна быць унутры, бо мы хрысціяне, бо мы пахрысціліся ў імя Айца і Сына і Духа Святога, і не можам па-другому думаць. Некаторыя гавораць, вось ён такі, ён пабожны, але забівае, дае прыказы, напрыклад, забіваць другога чалавека, здзекавацца з другога чалавека, але ён пабожны, ён веруючы, ён пабожны. Ён не ведае Божых прыказанняў, дзе ясна гаворыцца пра гэта. То есть, бачым, ён папутаў, можа, Божыя прыказанні, як фарысеі папуталі з Езусам Хрыстом, ці той чалавек папутаў гэта ўсё. Ён не глядзіць на Езуса Хрыста, які гаворыць пра прыказанне «не». Які гаворыць пра прыказанне «не». Вось пагэтаму тут заўсёды у нас сёння праз Евангелія пранікае вось гэта, чаму кніжнікі прыйшлі і сказалі Езусу, ён мае злога духа. Яны з зайздросці гэта сказалі, напэўна, зайздросці, бо для іх было, як гэта, вось прыходзіць чалавек, які робіць вялікія знакі, вялікія цуды, гэта першае, па-другое, яны разумелі, што гэта Месія. Яны разумелі, што гэта той, якога чакалі, але ім ён не патрэбен быў, ім добра зараз. Ім добра зараз, ён не патрэбен. Навошта ён мне сёння патрэбен, гэты Месія? Няхай прыйдзе, навошта мне сёння Бог? А ідзіце вы памаліцеся, самі памаліцеся. Навошта мне сёння Бог? Ідзіце, я ўжо потом як-небудзь, хай Бог мяне прасціць, як ужо-небудзь другі раз пайду, другі раз схожу ў касцёл, памалюся, ці вогуле паверу ў Бога другі раз, неяк пазней трошачкі. Гэта грэх супраць Духа Святога, дарагія браты і сёстры, супраць міласэрнасці, прабачэння Бога. Это не толькі папросту чалавек, не ведаючы, сам не то, што зневажае, але сам адкідае Бога ад сябе, ведаючы, што Бог патрэбен, а будучы ахрышчаным, ведаючы ўсё, ведаючы, маючы некаторыя найгалоўнейшыя падставы свайго хрысціянскага жыцця, адкідае Бога. Поэтому грашыць так вельмі цяжка грашыць. І калі такі чалавек памірае, чалавек гэты не будзе ніколі збаўлены, калі памірае ў гэтым граху, калі не каецца, ён не будзе збаўлены. Гэта вельмі страшна. А на што клікаць, ён хворы, на што клікаць святара да гэтага чалавека? А вогуле страшна, мала што сам ідзе да пекла,
гэты чалавек, які так гаворыць, так яшчэ бліжняга свайго, там роднага свайго, туды ж, як кажуць, адпраўляе. Гэта вельмі страшны грэх. Чалавек і чалавецтва сёння паўсюль робіць гэта. І тут, і ў нашай парафіі. А чаму не паклікалі святара памер чалавек без споведзі? Ну ён хварэў, мы не хацелі клікаць, яшчэ падумае, што мы жадаем яго смерці. Так што ксёндз гэта смерць, а не паглядзіце, што гавораць кніжнікі на Езуса, што зло, што д'ябал. Такі чым адлічаецца такі чалавек, які вось так думае, які думае, што касцёл гэта смерць, што ксёндз прыносіць смерць, што Езус прыносіць смерць, што крыст прыносіць смерць. Што думае такі чалавек, які вось так гаворыць, які вось так гэта самае? Ён такі самы, як гэтыя кніжнікі, ён грашыць супраць Духа Святога, якому блюзнерыць так моцна, што не будзе яму гэты грэх прабачаны. Потом будзе спакойна хадзіць, як ні ў чым не бывала. Будзе хадзіць, як ні ў чым не бывала, і думае, што ўсё вось тут такая. Нават не паспавядаецца ніколі з гэтага граха. Што дзіўна, што не паспавядаецца. Вось, задумацца трэба. І гэта паўсюль. Мы не думаем, што гэта было ў часаў Езуса Хрыста, і гэта тады і прайшло, ўжо сёння да нас гэта не адносіцца. Адносіцца. У нас паўсюль гэтых грахоў па вушы. Людзі грашаць і не разумеюць гэта ўсяго. Поэтому усвядомім сабе, дарагія браты і сёстры, вялікую адказнасць за сваё жыццё, за сваё духоўнае жыццё, за тое, каб гэта духоўнае жыццё не было нават не толькі нейкім такім абыякавым, але нават не ішло супраць Бога, не ішло, як кажуць, у адну шлях з сатаною. Выдавалася, што мы служым Богу, а гэтым самым служым сатаны. Выдавалася, што служым. Выдавалася. То есть мы ніколі не служили, але мы думаем, што так робім. Поэтому бачым, не патрэбны ён, не сёння патрэбны. Можа, каму-то будзе патрэбны, можа гэтаму, можа другому. Вы памаліцеся там без мяне, хай Бог мяне прасціць. Можа, вам патрэбны Бог, мне ён недалёка. Вось гэтыя кніжнікі. Аднолькавае выказванне, аднолькавае тое, што яны гавораць. Он мне сёння не патрэбны. Езус Христус мне сёння не патрэбны. Сёння у гэтую хвіліну он мне, можа, каму быў там патрэбны, можа, ўперад, але сёння не. Паглядзіце, вось гэтае такое захаванне гэтых кніжнікаў, пра гэта гаворыць Езус. Як можа зло перамагчы зло? Людзі, падумайце, як можа зло перамагчы зло? Як можа чалавек без Бога збавіцца? А ніяк. З д'яблам не збавіцца ніяк. Поэтому тут пытанне даволі моцна сатаніць. Калі сатана паўстаў супраць самого сябе і раздзяліўся, не можа выстаяць, але канец яму. Ніхто не можа ўвайсці ў дом асілка і зваліць, калі адразу не звяжа. То есть пытанне, калі няма добра ў чалавеку, калі толькі добром, хоць невялікім добром мы можам перамагаць зло, і толькі такім чынам можам збавіцца. Таксама, хто дужэйшы за ўсё, калі нам не ўдаецца самым? Таксама ласка Божая, якая да збаўлення нам вельмі неабходная. І гэта мы ўсвядамляем, калі гаворым галоўныя праўды хрысціянскай веры. Ласка Божая патрэбная для збаўлення, неабходная для збаўлення. Ласка Божа мы атрымаем праз споведь, праз святыя сакраманты, праз найсвяцейшы сакрамант. Ласка мы прыходзім, каб атрымаць ласку Божую праз благаслаўленне кожнае. Праз тое, што ксёндз благаслаўляе, што атрымоўваем благаслаўленне. Мы прыходзім у святыню, мы не прыходзім у тэатр, а прыходзім у святыню, дзе ёсць алтар, святое святых. У нашым літургічным сабранні, у нашым рэлігійным сабранні алтар ёсць. Святое святых, это не нейкі дом малітвы ці яшчэ што, это святыня. Это сінагогі, каб вы ведалі, дарагія браты і сёстры, былі сінагогі, это дом малітвы быў. Але была яшчэ святыня, дзе быў алтар. Заўсёды характарыстыка святыні гэта прысутнасць алтара. Вось мы павінны гэта зразумець. І пагэтаму Христос, калі ў размове з самаранкай гаворыць, не будзе так, але па ўсёй зямлі будзе складацца ахвяра Богу. Не толькі ў адным месцы самаране на гары складалі, а жыды, гаворыць, выходзіце ў Іерусалім. 2 месяца, дзе было складана ахвяраванне Богу. Але Христос гаворыць, усюды будзе складацца ахвяра Пану Богу па ўсёй зямлі. Уся зямля пахвалу аддасць Богу. Поэтому ёсць алтар, і мы прыходзім, каб асвяціцца пры гэтым алтары, каб асвяціцца целам і крывём Езуса, каб скласці ахвяру, якую складаў Езус Христус, і атрымаць Божую ласку з гэтай ахвяры. На гэтых днях
мы святкавалі ўрачыстасць Найсвятейшага сэрца Пана Езуса, святкавалі ўрачыстасць міласэрнасці Божай, можам так сказаць, Божай ласкі і ўсяго, што найлепшае жыватворчага, што зыходзіць на гэты свет ад Бога, што зыходзіць з сэрца Езуса Хрыста. Мы святкавалі гэта, каб таксама успрыняць гэта з радасцю, каб атрымаць гэту вялікую ласку таксама, ласку асвячэння. І далей кажа Езус Христус, што мы гэта робім, чынім з Божай ласкай. Мы прыходзім, аддаём пашану Пану Богу з Божай ласкі. Гэта мы павінны ўсвядоміць, паважаныя. Бачым, таксама гаворыць пра тое, хто гаворыць рознае пра Езуса Хрыста. Бачым рознае чалавечае, вось там шукаюць сябе, думалі, што нармальна. Заўсёды, калі чалавек веруючы, ён не заўсёды, ён не такі, ён не з гэтага свету. Гэты свет мае свае нейкія прынцыпы і мае не толькі прынцыпы, але законы гэтага свету, якія часамі вельмі супярэчаць законам Божым. Вельмі супярэчаць. Поэтому я на пачатку сказаў вам, мы глядзім на праўду, шукаем праўду толькі дзякуючы Божым прыказанні. Іншага немагчыма. І што б гэты свет не рабіў, як бы гэты свет не падыходзіў да таго, што мы чынім, але мы помнім, што на першым месцы для нас Божыя прыказанні. І хто бы што не гаварыў пра нас, ці левае, ці правае, ці ў тую сторону, ці ў бок, ці гэта, калі мы хрысціяне, мы заўсёды глядзім на ўсё праз Божыя прыказанні. І гэтаму мучыць нас Езус Христус. Мы не павінны звяртаць увагу, не павінны нас адцягваць ні ўлева, ні правае, гаварыць там я, кажа Христос, і прыйдуць, і будуць гаварыць, што там я, ідзіце за мной. Не, дарагія. Вы ўбачыце мяне, як маланку з неба прыходзячага. Я тут на месцы, я тут у Божым Слове. Разважаем над Божым Словом. Я тут у вашай малітве, я тут у вашых святынях. Вось дзе галоўнае, мы шукаем Духа Святога, калі нам не зразумела, што часамі рабіць у гэтым жыцці, просім Духа Святога, каб Дух Святы нас асвяціў, бо іншага шляху няма. Ніхто не скажа у гэтым жыцці, як нам добра паводзіць сябе, як нам правільна павесці, ці ў нашым сямейным жыцці, ці ў нашых адносінах з нашымі дзяцьмі, з нашымі бацькамі, ці ў нашых у грамадскіх адносінах, ці яшчэ што. Ніхто не навучыць нас дасканала, як толькі Дух Божы, і Ён нас пакажа, што нам трэба рабіць, куды нам трэба ісці. Няхай Бог дасць нам ласку, каб мы распазналі, дзе дабро і дзе зло. Гэта найважнейша ў сённяшнім свеце, і каб выбралі дабро, бо мы хрысціяне, іншага мы не можам выбраць, і нас, няхай Пан Бог нас благаслаўляе. Амин. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога.
наш лёс знаходится в Божьих руках, узнесем до Его наши покорные молитвы. Молимся за святы касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любві. Цябе просім. Молимся за людзей нашай айчыны, каб клопат аб зямных дабротах не перашкодзіў ім у пошуку духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молимся за моладзь, якая выбірае сабе жыццёвую дарогу, каб яна здолела распазнаць і выканаць Божую волю. Цябе просім. Молимся за ўсіх працуючых, каб яны сумлённа выконвалі свае абавязкі. Цябе просім. Молимся за хворых і церпячых, каб яны спазналі ад людзей любоў і добразлічлівасць. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы, прымаючы Хрыста у Эўхарыстыі, з надзеяй чакалі сустрэчы з ім у небе. Цябе просім. Боже, Ты бачиш нашу бездапаможнасць і слабасць. Дай нам сваю дапамогу і напоўні нас сваім духам, каб толькі Ты быў адзінай нашай мэтай і імкненнем праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, глянь ласкаво на наше служение, прими дары, яке мы Тебе складаем, и умацуй нас у любови праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Гору сердце. Усносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Правды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, праз сваё з мёртвых паўстання даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышине.
святый, справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною мощью Духа Святого Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно збираешь народ Твой. Свой кого до сходу соньте до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос у воскрес, и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти мощью Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Это великая таемница веры, веща. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, так само Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці, чакаючы другого прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мученикамі, са святымі арханёламі Михалом, Рафалом і Габрыэлем, со святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер. И усіх, хто у ласці Твоей дошел з этого світу, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсюди радоваться Твоей хвале. Раз Христа, Пана нашего, пред якого дорваш свет, усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего
нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб ми були завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою. Супокой с Тобою, супокой с Тобою, супокой с Тобою. Это Баранку Божий, яркий берешь на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, яркий берешь на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, яркий береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пані, я не вартий, каб ти увійшов до мене. Але скажи тільки словом, і буде оздоровлена душа моя. Бог есть любовь, и кто живет в любови, той живет в Богу, Бог у им. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя. Там, где есть плач сердцем зраненных, свое слово Бог дает. Там, где есть плач сердцем зраненных, свое слово Бог дает. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя.
прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Его наи. Аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Его наи. Аллилуйя. Божий народ, переможа все, узнявши руки, да не мёс. Божий народ, переможа все, узнявши руки, да не мёс. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Его наи. Аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Его наи. Аллилуйя. Там, где есть плач, сердце зраненых, свое слово подает. Там, где есть плач, сердце зраненых, свое слово подает. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Его наи. Аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Его наи. Аллилуйя. Ой, чё меня ты любишь, не за то, что я добрый, али тому, что твое я дитя, дитя твое я, ой, чё меня ты любишь, не за то, что я добрый, али тому, что твое я дитя, дитя твое я, ой, меня ты любишь, не за то, что я добрый, али тому, что твое я дитя, дитя твое я, ой, Молимся. Милосердный Боже, нехай гаючая ласка Евхаристии вызволить нас от хильности до зла и веди на шлях цнота у праз Христа Пана нашего. Амин. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь з нам. Сядьте, коли ласка.
11 чэрвеня ва ўторак успамін святого Барнабы апостола, 13 чэрвеня чацвер свята успамін святого Антонія прэзбітара і доктара касцёла. У нас есть на тэрыторыі парафіі ў Новым Свержні была капліца калісьці святага Антонія. Святого Антонія ў вёсцы Паласня. Можа, ведаеце, дзе гэта, там уже ад вёскі хіба нічого не засталося. Але могілкі, дзе капліца была, і там фундаменты нават ад этой капліцы асталіся. І развалілі дзесьці нават у 70-х годах мінулага стагоддзя. Развалілі гэту капліцу, она была драўляна, даволі прыгожая. І па-першае, па-другое, што мы там заўсёды праводзім набажэнства ў гонар святого Антонія, прысвечаны дню святого Антонія. У наступную нядзелю о 16 гадзіне, хто там паходзіць з вёскі Паласня, калі ласка, запрашаю, можна прыехаць там на могілкі, там, дзе была капліца, мы правядзем там імшу святую, будзем маліцца пра заступніцтва святого Антонія у гэтым месцы. Вось гэта, што тычыць такого надзвычайнасці гэтага тыдня. На гэтым тыдні у нас будзе святая мша у панядзелак і ў суботу будзе ў 9:19, а ўторак і чацвер у 9, серада і пятніца ў 19. У нядзелю у нас святая мша у 7:45 у Ацэдзе, у 9:15 у Жацерава, 11 Стоўбцы, 13 Свержань і 18 таксама Стоўбцы. Запрашаю. Это што тычыць нядзельнай святой мшы. Заўсёды ёсць распарадак святой мшы і заўсёды можна пры ўваходзе ў касцёл, але таксама у нас ёсць чат парафія святога Казіміра Стоўбцы. У Вайберы ёсць чат, і там заўсёды ёсць інфармацыя, калі што адбываецца ў парафіі. Я, калі ласка, прашу, каб записвайцеся ў гэты чат, можна пры ўваходзе ў кіоску падысці, каб запісаліся, ці хто запісаны, записвайцеся на чат, каб ведаць усе навіны, якія адбываюцца ў нас у парафіі. Гэта вельмі важна, каб потом было, я не ведаў, я не знаў, ці звоняць, пытаюцца, калі гэта. Есть яшчэ таксама такая імша бай, імша кропка бай, дзе тоже вводзіш населены пункт, імя парафіі і ведаеш, калі на працягу тыдня ў той ці іншай парафіі адбываецца святая імша. Сёння дастаткова многа інфармацыі чалавеку, калі ён захоча, калі будзе мець жаданне такое удзельнічаць у рэлігійным жыцці сваім асабістым, і заўсёды ёсць такая магчымасць. Чэрвеньскія набажэнства ў касцёле перад святой імшою, каля фігуркі Маці Божай за возерам, каля абраза Маці Божай на браме званіцы і каля крыжа ў Акінчыцах штодзённа адбываецца 20 гадзіны. Запрашаем. Выказваю шчырую ўдзячнасць за ахвяраванне на працы па дабраўпарадкаванню касцёла. Дзякую вам шчырае, што па меры магчымасці дапамагаюць, в асноўным дапамагаюць. Складаеце ахвяры, мы называем на будову касцёла, у нас яшчэ працы вядуцца, як вы ведаеце. Як бачыце, самі яшчэ трэба зрабіць уваходную групу, то есть крыльцо зрабіць, ганак зрабіць, усе ганкі зрабіць трэба, але хаця бы галоўны, самы дарагі зараз вось гэты праект рэалізоўваем. Я буду вельмі ўдзячны за вашы ахвяраванні, там трэба і ганак, і перыла зрабіць, каб усё заходзячы ў касцёл, каб гэта функцыяніравала добра, а ўжо астальное можна зрабіць з часам. Яшчэ таксама знешні касцёла трошачкі ёсць працы, але робіцца. Таксама робім, упарадковаем дакументацыю неабходную, тоже таксама возні вельмі многа з гэтым, каб дакументацыю упарадкаваць. І бягучыя таксама расходы, якія ідуць. Ёсць у нас пастаянны чалавек, які працуе у касцёле, які робіць вось тыя асноўныя працы, і які, можам сказаць, практычна зрабіў вось тое, што ўнутры мы бачым, практычна адзін зрабіў і ў падвалах, і тут. І дзякуем Богу, што знайшоўся такі чалавек, патроху робіцца і робіцца, але чакаць, што нехта там прыйдзе, наскочыць, і гэта вельмі страшна. Вельмі страшна. Я пераканаўся раз назаўсёды, калі робіш, будзе зроблена. Як сядзіш, чакаеш, нічога абсалютна не зроблена, што
нехта там нешта прынясе, нейкія сродкі, нехта будзе там працаваць, это не ідзе, як кажуць. Вось, дзякуем Богу, дзякую вам за ахвяраванне. Далей таксама будзем весці працы потом по нашай капліцы святого у Столбцах святого Дамініка на старым месцы. Далей вядуцца працы, ну, можа, ў гэтым тыдні што-небудзь зрушыцца наперад, бо там будуць праводзіцца яшчэ дадаткова раскопкі. Я буду тоже, калі уже так это пачне эта сітуацыя вырашацца, я аб'яўлю. Можа, хто прыйдзе дапамагчы рабіць раскопкі, можа, будзе хвілінку часу мець. Сёння падросткі маюць таксама магчымасць, яны все равно маюць, так, і калі ёсць хвілінка часу, можна будзе прыходзіць на гэтыя раскопкі, але гэта будзе пазней пададзена. Я дзякую за дапамогу пры працы. Пан Іван Лемеш учора амаль адзін скасіў, тут пан Саша памагаў таксама, скасіў навокал касцёла. Так, вялікае дзякуй за гэтую працу. Я таксама за прошлую нядзелю за свята, што тычыць свята Божага цела, працэсія. Няхай Бог благаслаўляе ўсім, хто прычыніўся, і за тыя алтарыкі, і за хор, што спявалі. Вось, ну, усю дарогу, это 7 кіламетраў, знаеце, так, троху есть дарогі. Няхай Боженька благаслаўляе ўсіх. Дзякую вам шчырае, што вы так актыўна ўключаецеся ў гэта ўсё, і прыгатаванне алтароў, усяго Божай ласкі, Божай апекі. Стараліся, гэта бачна было. Так. Ёсць пэўная група людзей, якія неяк неабыякава падыходзяць да жыцця парафіяльнага. Дзякую усім. 16 по 21 чэрвеня пры касцёле пройдуць канікулы з Богам для дзяцей. Кожны дзень прадугледжана катэхеза з пані Кацярынай і сястрой Наталляй. Дзеці паўдзельнічаюць у чэрвеньскім набажэнстве, таксама будзе святая імша спецыяльна для іх. Дзеці прымуць удзел у конкурсах, гульнях, атрымаюць прызы, сувеніры, таму валанцёры парафіяльнай суполкі Карытас прапануюць парафіянам прыняць удзел у акцыі «Прынясём радасць дзецям». За выручаныя сродкі будуць набытыя сувеніры, прызы, а таксама некаторыя гульні, якія застануцца ў парафіі. І калі дзеці прыходзяць на катэхезу, будзе заўсёды добра, у нас есть месца дастаткова у сутарэннях касцёла, у падвалах, там есть добрае месца, добра падрыхтавана, будзе магчымасць пагуляць у нейкія гульні, не сядзець у телефонах, пагуляць у гульні. Ну, але хочу прыпомніць, што вось гэты тыдзень канікулы з Богам, гэта таксама будзе тыдзень без телефона. Это ж так будзе, але прыгатуйцеся, мамы і таты. Гэта для вас стрэс больше, чым для дзяцей. Вы ж там хочаце, каб знаць, у якую хвіліну, дзе гэта дзіцятка знаходзіцца. Это вот ты дзе, ты туда пашоў, ты куда пойдешь, ты куды ты. Такого контроля ў концлагере не было, ну ладно, это самое. А мы говорим, а потом контроль это все, ну, потом человек не может жить без контроля, понимаете. Мама, а что мне делать? А те соли сыпать сюда, чи не сыпать? Мама, а воды в макарону лить или не молить? Не лить. Мама, а ему сыну уже 30 год. А мама, скажи гэта, мама, як гэта? Мама, где ж без мамы, понимаете? Куды? Вы ж невольники становятся. Троху мамы старайтесь так ведать, что без вас, может, да повинны дети жить, колесью в будучине. Таты то еще стараются неяк так, мамы особенно мусят и тату сконтролировать, и детей сконтролировать. Усіх еще бабулю сконтролировать, усіх бабушек, дедушек сконтролировать, як же ж не сконтролируя. Потом кричить, что их не слухают. Я б не слухал, куда-нибудь выслал у баню, чи ще куда. Звяртаю увагу таксама, што ёсць 5-й нумар часопіса «Аве Марыя». Купляйце, калі ласка, асабліва члены касцёльных суполак. Часопісы выдаюцца для католікаў, каб маглі паглыбляць сваю веру, ведалі навіны касцёла. У ларку таксама можна набыць малітоўнік, «Ойча наш» і іншую каталіцкую літаратуру. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, а Отець, і Син, і Дух Святий. І йдіть у супокої Христа.
жыццёвы шлях выбраных слугаў тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнаннем імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкаю Палэлтара, слугу Твайго Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекою дапамагае нам зразумець знакі владарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Ісус, скрижа, глядіть на мяне, у серце моє, раніть своєю любов'ю і робіть подобним до серця свого.